Вітаем вас! У эфіры праграма «Дыаблог» пра літаратуру. З вами Стэла Чыркова і я, Тацяна Сівец. На ваши пытанні мы адкажам па-руску і па-беларуску. Заходите на наш сайт diablog.by, пишите комментарии, задавайте вопросы, участвуйте в беседе. Спасибо, что присылаете нам смс-сообщения. Мы будем обсуждать их на нашей странице. Присоединяйтесь к диалогу. Нам всегда интересно ваше мнение. Час вялікіх адкрыццяў мінуў, сцвярджаюць скептыкі. Усё ўжо даследавана да нас, пагаджаюцца з імі тэарэтыкі. І толькі практыкі сядзяць у архівах, перабіраюць горы рукапісаў, каб аднойчы знайсці тую самую маленькую залацінку, невядомы верш класіка, дакладную дату яго твора альбо ліст адрасаваны невядомай каханай. Хто яны, гэтыя героі нябачнага фронту, няўрымслімыя рамантыкі літаратуры ці утрапёныя навукоўцы? А можа быць, тут усяго патроху намяшана. Даведаемся сёння. Наша тэма – шукальнікі літаратурных скарбаў. Наш гость Анатолий Трофимчик, поэт, историк, литературовед, занимается вопросами политики, истории и просвещения первой половины XX века. Здравствуйте, Анатолий. Добрый день, витаю вас. Пользователь нашего интернет-блога интересуется практической пользой литературных изысканий. Вот, например, вы находите, что великий поэт написал стихотворение на год раньше или на год позже, чем это написано в школьных учебниках. А какая от этого практическая польза? Гэта важна са многіх бакоў. Дзякую за пытанне, яно сапраўды вельмі цікавае. З якіх бакоў найперш гэта важна? І ў прыватнасці, калі казаць пра Коласа, які з'яўляецца апосталам нацыянальнага станаўлення Беларусі, трэба сказаць, што нам важны яго думкі у пэўны канкрэтны перыяд, якім ён бачыў развіццё наша нацыянальнае у той канкрэтны момант. І сама эвалюцыя думкі Коласа, на якую мы арыентуемся ў гэтым развіцці, мае проста канцэптуальнае значэнне для ўсяго народа. А вось наша чытачка ў інтэрнэце лічыць, што галоўнае для таго студэнта ведаць дакладна асноўную думку, а не дату напісання твора. А вось вы, калі выкладалі, вымушалі сваіх студэнтаў гісторыю, філасофію адказваць да кожнай драбніцы дакладна? Канешне, ваша чытачка мае крайні погляд. Ёсць з іншага боку таксама крайні погляд, калі патрабуюць драбніц, так, у тым ліку ў датаванні. Праўда, недзе пасярэдзіне, таму што ёсць пэўныя і даты, ёсць пэўныя думкі, сказаныя ў пэўны час, якія маюць важнае значэнне. І наадварот, калі думка выказаная, ну, не своечасова, ці то філасофская, ці то, скажам, думка гэта навукоўца, яна не будзе актуальнай, і яна, што называецца, не сыграе. Іншым разам, і тут мы, як прарока, ведаем, напрыклад, Купалу, думка гучыць раней. І мы гэтым, наадварот, захапляемся. І трэба сказаць, што я ў сваіх даследаваннях таксама Купалу аддаваў першынства ў гэтым прароцтве. А потым, калі... Пасля вы прачыталі Сымона Музыку. Потым заглыбіўся ў Коласа, бачу, што у яго вельмі шмат заганяецца ў падтэкст і вобразнасць. І бачу, што правідэнцыялісцкае значэнне Коласа аніяк не меншае, чым Купалы. Ну вось калі вы захапіліся Коласам, вы адкрылі неверагоднае. Аказваецца, што ўсе папярэднія даследчыкі да вас, яны памыляліся, што даты там стаяць па старым стылі, а мы сёння гэта лічым новым стылем, карацей, такая блытаніна ў календарах. Што гэта значыць для ўсяго айчыннага коласазнаўства? Ну, я хацеў бы трошкі спадарня Тацяна падкарэкціраваць. У прынцыпе, па вялікім рахунку, тут даследаванню не было, і людзі карысталіся даціроўкай самой
самога Якуба Коласа, таго самага Сымона Музыкі, дзе прадстаўлены даты і дата завяршэння 25, 12, 18, але выяўляецца, што Якуб Колас яшчэ ў 18 годзе просто не перайшоў на новы стыль, і пра гэта ніхто не задумваючыся, і гаварыў, І адзначалі, і гэта ў газеце «Культура» ў прыватнасці гаварылася пра тое, што у мінулым годзе невялічкі юбілей паэмы быў. Аднак гэта прымусіла мяне задумацца, калі ж насамрэч, і аказваецца, што Якуб Колас, у прыватнасці паэму «Сымон Музыка» пісаў, падпісваючы тыя даты, якіх, у прынцыпе, пры пераходзе з юліянскага на грыянскі каляндар, калі выпала 13 дзён, так, іх, у прынцыпе, не было, разумееце? І вось гэта падказала, што Якуб Колас не спыняўся, і калі ён спыніўся, калі ён перайшоў на грыгарыянскі каляндар, выбачайце, я таксама тут яшчэ не ведаю. Конечно, для этого патрэбны вельмі скрупулёзны анализ. Вот это ваше открытие и вообще все вот литературные исследования, открытия, они могут быть интересны широкому кругу читателей? Или, как предполагают у нас постоянные наши пользователи, это все для узкого круга, это наука, это некое высокое такое, оно не для масс? Таксама хорошае пытанне. У прынцыпе, любы чытач, калі ён чытач сапраўднай літаратуры, ён не будзе чытаць, як вы разумееце, літаратуру, проста хорошую літаратуру, дзеля хорошай літаратуры, бо у нас і сваёй, і рускай, і замежнай хорошай літаратуры высокамастацкай шмат. Чытач чытае з пэўнай мэтай. І некаторы чытач, напрыклад, будзе даволі рэлігійным. І тут яму навукоўцы, у прыватнасці, тут варта упамянуць Уладзіміра Конана, які прачытаў «Новую зямлю» Якуба Коласа праз прызму Бібліі і пазнаходзіў вялікія паралелі. Сёння у нас многія вярнуліся да рэлігіі, і многім гэта будзе таксама цікава, хто чытае Біблію. Ну і іншыя аспекты. У тым ліку палітолагі могуць прачытаць «Новую зямлю» і Сымона Музыку як выяўленне поглядаў Якуба Коласа на будаўніцтва нацыянальнага беларускага дома. Тут ёсць здабыткі у навукоўцаў, згаданых ужо мною сёння, у Ігора Жука, прафесара з Гародні, і шаноўнага Міхася Іосіфавіча Мушынскага. Асабліва цікава параўнаць тое, што было да цэнзуры і пасля. Вось так пабачыць сапраўдны позірк Коласа, але гэта, напэўна, асобная гаворка. Гэта асобная тэма, і я пра яе трошкі пісаў у сваёй кніжцы, і у тым ліку публікаваў у Ліме, і бачу, што гэтая тэма далёка яшчэ не даследавана. Поля не рана яшчэ. Ну, добра, мне сапраўды дзіўна, як можа быць нецікавая навука, якая адкрывае сапраўдныя таямніцы, расказвае пра класіку, якія былі, аказваецца, жывымі людзьмі, як і мы кахалі, любілі, ненавідзелі, сябравалі. І пра тое вы, напэўна, ведаеце крыху больш, бо ўжо не адзін год і працавалі, і сёння з'яўляецеся сталым сябрам музея Якуба Коласа. І вось і там, у гэтым Коласавым доме, шмат цікавых людзей, вядомых асоб беларускай гісторыі гасцявала. І наколькі я нават памятаю з вашага артыкула ў Ліме, Колас быў асобай значнай, і да яго сам старшыня ЦК, сакратар ЦК КПБ Беларусі Пантелеймон Пономаренко вельмі прыслухоўваўся, і так Колас выратаваў вельмі шмат беларускіх людзей ад рэпрэсій у 30-40-е гады. І хаця гэта моцна не афішаваў, але вось вы таксама гаворыце. Дзякую, спадарня Тацяна, што закранулі гэту тэму, бо сапраўды праз яе прызму Якуб Колас паўстае перад намі як вельмі велічная і чалавечная постаць. Сапраўды Якуб Колас меў сяброўства з кіраўніком Беларусі, Панамарэнкам. Ён кіраваў ад 1938 па 1949 год.
Беларусю, і трэба сказаць, што на пачатку гэта зусім не бязвоблачныя былі стасункі, не бязвоблачныя для Коласа, таму што на яго і на іншых пісьменнікаў ішоў кампрамат, і адзін з іх быў падпісаны самім Панамарэнкам. Наколькі быў у гэтым вінаваты Панамарэнка, тут яшчэ таксама не разабрацца, але ён паступаў у тым выпадку даволі так аморфна, не канкрэтна, таму што ён прасіў парады ў Сталіна. І хто ўрэшце заступіўся за нашых класікаў і яшчэ за цэлую кагорту пісьменнікаў, магчыма, нават не будзе ўстаноўлена. Але ў далейшым Панамарэнка зрабіўся вельмі хорошым сябрам і пісьменнікаў, і ў цэлым беларускай інтэлігенцыі, меў адну з лепшых бібліятэк, і карыстаючыся гэтымі прыяцельскімі адносінамі, я распісаў па магчымасці кожны кантакт Коласа і Панамарэнкі, то як Колас звяртаўся да першага чалавека ў рэспубліцы з мэтай, каб дапамагчы тым, над кім навісла пагроза рэпрэсій. І ў прыватнасці... Кузьму Чорнага ён выратаваў, так? Так, ну, на жаль, канечне, пазнавата, здароўя яму сапсавалі. Я нават склаў невялічкі такі спіс і прасачыў, сістэматызаваў, прасачыў, каму ён дапамагаў у першую чаргу. Тут я не ўбачыў нейкага прыярытэту. Тут і пісьменнікі, і ў цэлым інтэлігенцыя, і творчыя людзі, і нават зусім незнаёмыя людзі, якія звярталіся па гэту дапамогу. Вы так интересно про это рассказываете. Я вам передаю народную жалобу, почему люди не любят публицистику, не читают литературных исследований. Скучно, язык сухой, много наукообразных терминов, совершенно не увлекает. Так бы читали. Замечательную историю нам рассказала в блоге Ирина Каток о том, как она заинтересовалась вообще Колосом. В районной, в обычной газете была статья, посвященная 100-летней женщине, жительнице города. И в статье упоминалось, что она из рода, который владел домом, и в этом доме снимал комнату, соответственно, Колос. Там он в этой комнате, не говорю, что это правда, пересказываю, как рассказали, он там женился, там родился его сын. И вот когда она прочитала такую историю, совершенно живую, интересную, ей захотелось пойти посмотреть на дом и Колоса заодно перечитать. Вот какие подходы вообще нужно литературоведам искать к людям, чтобы люди начали все это читать? Боюсь, что я адказу не маю, таму што людзі складаюцца з сумы чалавекаў, так? Вы маеце кніжку, якая, можа быць, адказвае на гэта. Часткова для некаторых, а для кожнага чалавека трэба ўсё-такі ключык падбіраць індывідуальна, і некаму больш такі стыль, некаму больш такі стыль. Аліса, напрыклад, любіла кніжкі з дыялогамі і карцінкамі. А вось у нас у сеці лічаць, што літаратура будучыні гэта літаратура онлайн, і што застанецца пасля яе? Блогі нейкія, лайкі на фотаздымках, можа быць, электронныя кнігі. Як даследчыка вас радуе такая перспектыва і агульная алічбоўка літаратурная? У прынцыпе, як вы разумееце, на кожным з этапаў развіцця чалавецтва, яго культуры з'яўляліся некія новыя формы, фарматы, і гэта адзін з іх. Старое не забываецца, застаецца лепшае. Гэта адзін з фарматаў. Я не магу сказаць, што я, скажам, прыгаю ад радасці, так, ад гэтага. Але ёсць чытачы, я ведаю, што блогеры многія карыстаюцца папулярнасцю, і гэта ж добра. А у вас ёсць блог у інтэрнэце? Не, дзе няма. вы выкладаеце свае? Не, няма. Шчыра кажучы, на гэта таксама патрэбен час. Ну, добра, што у вас хапіла часу алічбаваць некаторыя старыя рукапісы і з музейных бабінаў алічбаваць голас, дзякуючы ласкаваму дазволу дырэктара музея Якуба Коласа, дома Якуба Коласа ў Мінску, Зінаіды Мікалаўны Камароўскай, мы зараз можам пачуць жывы голас Якуба Коласа, ну і пабачыць некаторыя здымкі. Советские дни. Дни наши. Могутныя хвалі, што нас узнімаюць увысі,
и новые пишут скрижали, каб правда и мир обнялися. Каб зникли кривавые войны и сгинули черные силы, то и сброд международный разбойный, что с людством вытягивая жилы. Сапраўды, тут трэба сказаць дзякую Зінаідзе Мікалаеўне, з якою ў свой час мяне звёў лёс, і мы тут з ёю загарэліся вось гэтай ідэяй алічбаваць, бо гэта ўжо застанецца на вякі, як той казаў, каб не размагніціліся вось гэтыя стужкі. І будзе магчымасць у кожнага, хто прыйдзе ў музей, Послушать и самому. побачить, и почуть. Вы знаете, у широкой публики обычно самый такой сильный, яркий интерес вызывают все-таки литературные разоблачения. Ну, не исследования Скандалы, про даты, интриги. скандалы, карточные долги, внебрачные дети, измены и так далее, и так далее. Вот, на ваш взгляд, черный пиар – это тоже хорошо, лишь бы авторы не забыли? Или, ну, я даже не знаю, наши пользователи предполагают, что это делает автора более человечным, такие вот негативные о нем сведения? Надо это все раскапывать? Была ж неяк выстаўка нават жанчыны коласа. Так, у прынцыпе, вельмі, канешне, тонкая тэма, і калі браць на прыкладзе коласа, сапраўды мы пра яго даведваемся, ну, некае асабістае жыццё, усё больш і больш. Некаторыя матэрыялы на пэўны час усё адно застаюцца пад сакрэтам, на гэта права даюць толькі сваякі, а наколькі гэта патрэбна? Я думаю, што тут сваякі якраз адчуваюць, дзе можна, дзе не можна. І сёння мы ведаем пра такіх пасі, як Куба Коласа, як паэтка Сомова, як пасля ваенная сяброўка Кетлер. Тым не менш, не трэба гэта ператвараць у абсолютизаваць і гіпербалізаваць. Якуб Колас адкрыта казаў, што гэта сімпатый, нягледзячы на тое, што і вершы ёсць, шэраг цэлы вершаў ёсць прысвечаны і першай згаданай даме, і другой. Тут не трэба гэта ператвараць у нешта такое крайняе, так? Все-таки гэта эпатаж, а эпатаж ён больш уласцівы сучаснасці, чым 20 стагоддзю. І калі жыццём асабістым аўтара цікавіцца больш, чым яго творамі, ну няхай гэта таксама будзе на карысць літаратуры. Спачатку тады асабістыя нашыя чытачы так і напісалі: калі падабаецца кніга, даведайся пабольш пра аўтара і яго іншыя творы. Вы калі пачалі працаваць з жыццём Коласа, больш ведаць пра яго, вас цікавілі іншыя творы яго сяброў, можа быць, для сябе вы нешта адкрылі больш? Тут трэба сказаць, што дапамагла ў тым ліку даследчыцкая жылка гісторыка. Бо некаторыя моманты праз прызму літаратуразнаўства проста не прачытаць. І ў гэтым выпадку сапраўды даводзіцца звяртацца часам нават да абсалютна ускосных крыніц. І тут, здаецца, прасігнулі копіі лістоў да Коласа, у тым ліку лістоў, напісаных з Палесся, дзе Колас правёў многія гады свайго маладога жыцця. І зноў-такі я праз адзін з іх выходжу на Коласа як каласальнага, выбачайце за каламбур, чалавека з вялікай літары. Калі Якуб Колас дапамагае сям'і Лояў. Дапамагаў ён вельмі шмат каму. Нават ось прыходзім, мне расказвалі, клаў грошы і на некалькі кучак. Гэта сям'і, а гэта трэба на пошту паслаць чалавека і ўсім, хто прасіў, хоць трохі адаслаць. Гэта верна. У музеі ёсць на экспазіцыі некаторыя тэлеграмы, а таму што ўсяго не тэлеграмы, а пераводы, так, копіі. Таму што ўсяго не змясціць на экспазіцыі. І гэта дапамога ішла на тысячы, але паўтараю, грошы гэта самае малое, што ён мог дапамагчы, бо ён рызыкаваў сваім жыццём.
А как в музее вообще молодежь интересуется всем этим? Творчеством ли, какими-то ли рукописями? Потому что некоторые говорят, что молодежь и классику уже давно не читает, и в музее из-под палки только если в школе отведут. А вы же и лекции студентам читали, и в музее работали. Знов таки хороше питання. Треба сказати, що сапраўды часи змяняюцца і музеі вымушаны зараз некія новыя формы работы прыдумляць, каб завабіць свайго наведвальніка. У першую чаргу, канешне, хацелася б маладога наведвальніка, які б арыентаваўся на нашага класіка, у тым ліку ментальна. І у прыватнасці зрабілі ўжо з такім традыцыйным святам, як Дзень святого Валянціна ў доме Коласа, куды могуць прыйсці, напісаць коласавым пяром жаданне. Яно абавязкова збудзецца, І, дарэчы, сапраўды... Зараз дзяўчат будзе чарга стаяць у музеі Кубаколаса, лепшая рэклама. Ну вось, калі мы гаворым пра моладзь, у нашай інтэрнэт-карыстальніцы ёсць думка, што нельга пра ўсю моладзь судзіць па нейкіх прадстаўніках. Вось па тых, хто працуе ў музеі, тых, хто цікавіцца літаратурай. А па кім тады яшчэ? Як наогул вы да сённяшняй моладзі ставіцеся ў рэчышча яе стасункаў з літаратурай, з класікамі? Сёння праяўленняў культуры, ну, скажем, кепская культура, это ж таксама культура, ці некая такая попсовая, выбачайце за такое слово, можа, не зусім кніжна. Праяўленне культуры вельмі шмат. І, канешне, моладзь больш вядзецца, клюе на больш такое яркае, кіткае, так. І як тут моладзі падказаць шлях да сапраўднай культуры, да сапраўднага высокага мастацтва, гэтага адказу я не ведаю. Напэўна, тут трэба працаваць нам і выкладчыкам, і навукоўцам, і папулярызатарам, і музейшчыкам, кожнаму на сваёй дзялянцы. Посоветуйте, потому что наши пользователи, которые любят читать литературу, ветческие книги, публикации, которые считают их не менее увлекательными, чем работы самих, даже и Пушкина, и Лермонтова, и так далее. Каких современных авторов посоветуете? Вот что прочесть, чтобы удовольствие получить? Калі ўжо пераходзіць да сучасных аўтараў, і тут таксама літаратура наша багатая. Я вось цяпер якраз пішу на аднаго з іх рэцэнзію, на Міколу Захаранку, які толькі першую, здаецца, кніжку выдаў. І ў сувязі з гэтым я падумаў, вось, адзіная кніжачка, так? А как она называется? І тады удары лбом. Аўтар піша на вельмі, ну, на такім дабротным узроўні. І ва ўступе я кажу, што уявіце сабе, у нас толькі 5 было вылучэнцаў на Нобелевскую прэмію за гэты час. Гэтым паказчыкам колькасным, але ж гэта якасны паказчык, не могуць пахваліцца нават на шмат большыя краіны. І калі тут яшчэ згадваць, хто не ўвайшоў у той спіс, так тут у першую чаргу, канешне, я б сваіх любімых згадаў бы, гэта Андрэя Федарэнку, Віктара Гардзея. У драматургіі роўных няма Алексею Дударову. А в литературных исследованиях, все-таки в публицистике? Просили публицистику. Публицистику, так. З публіцыстыкай, канешне, у нас цяжэй, і тут памяць так сходу не спрацуе імправізацыйна. Але калі браць навуку, я не стамлюся паўтараць про прозвішча Міхася Іосіфавіча Мушынскага, якога чытаю з захапленнем, і Уладзімір Конан таксама мною згаданы. На жаль, няма
ужо ў жывых Геннадзя Кісялёва, які выдатнейшыя даследаванні праводзіў па 19 стагоддзі, і таксама трэба адзначыць тут стыль вельмі, менавіта такі жывы стыль, і дзе ён як дэтэктыў расказвае ў тым ліку, як ён сам праводзіць гэтыя доследы. Мы нешта ідзём мне гэта нагадвае. разам з ім проста-напроста. Ой, дзякуй, Анатоль. Госцем сённяшняга дыаблогу пра літаратуру быў гісторык, даследчык літаратуры і гісторыі Анатоль Трофімчык. Кола сказаў: добра быць у дарозе, якую ты сам сабе выбіраеш. Галоўнае не памыліцца з выбарам дарогі. Если вы хотите поделиться опытом, задать вопрос или предложить актуальную тему для нашей следующей беседы, добро пожаловать в наш блог. Мы всегда рады вашим комментариям. С вами были Татьяна Севец и я, Стелла Черкова. До встречи! Шчасліва. Да побачення.